Новыя кантракты замест пралангацыі старых, ды новая форма ўзаемаадносінаў між працадаўцам і супрацоўнікам. Прапановы па зменах у працоўны кодэкс цяпер абмяркоўваюць у Беларусі. Чым прадыктаваныя гэткія новаўвядзенні і якія з іх выклікаюць пытанні як у прарэжымных, гэтак і ў незалежных прафсаюзаў, разбіраўся Андрэй Сульжыц. Замест працягу старога кантракту па ягоным заканчэнні заключаць новую дамову. Гэта адна са зменаў, прапанаваных у працоўны кодэкс Беларусі. Захада выклікае занепакоенасць нават у Дзяржаўнай федэрацыі прафсаюзаў. Там заклікаюць улады прадугледзець гарантыі працаўніку, што ягоныя ўмовы працы не пагоршацца. Не бачыць пазітыву ў змене і прадстаўнік незалежнага прафсаюзнага руху Дзяніс Садоўскі. Гэта прывядзе да большай нестабільнасці, безумоўна, што для працоўных людзей, бо ён не будзе ведаць, ці ён застанецца тут працаваць альбо не. Так, гэта можа таксама быць дадатковым ціскам пры палітычных нейкіх сітуацыях. Таксама ўлады плануюць увесці новую форму працоўнага часу, самарэгуляваную. Цяпер наймальнік здолее прапаноўваць столькі працы, колькі вымагаюць існыя вытворчыя патрэбы. Гэта азначае, што ў наймальніка не будзе абавязку загрузіць работніка на поўніцу. Падобна на тое, што рыхтуюцца да таго, што прадпрыемства не будзе гатовае загрузіць чалавека на ўсе 40 гадзінаў у тыдзень. І гэта значыць, што шукаецца такая прававая канструкцыя, з дапамогай якой гэтая праблема, замест таго, каб быць праблемай у прадпрыемства, ці хаця б як мінімум быць супольнай праблемаю, цалкам перакладаецца на працаўніка. І гэта не вельмі справядліва. У незалежным прафсаюзным руху мяркуюць, што такая форма стасункаў, як праца ў рэжыме самарэгулявання, скіраваная найперш на тое, каб працадаўца выплочваў няпоўны заробак, то бок не плаціў за так званыя прастоі. Калі проста чалавек па меркаванню працадаўцы працаваў не весь свой працоўны час, то, адпаведна, ён проста не будзе атрымліваць поўную заробітную плату, і, адпаведна, гэта прывядзе да сніжэння ўзроўня жыцця людзей. Пры гэтым у Федэрацыі прафсаюзаў вітаюць шэраг змяненняў. Сярод іх пашырэнне спісу работнікаў, якія змогуць атрымаць выходную дапамогу пры звальненні. Гарантаваны 14-дзённы сацыяльны адпачынак для бацькі пры нараджэнні дзіцяці, аплата за настаўніцтва ды адмена абмежаванняў у памеры пенсіяў у працоўных пенсіянераў. Андрэй Сульжыц, Белсат. Амаль 5 месяцаў нічога не вядома пра лёс былой спікеркі Каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай. Сузаснавальнік фондаў Buy Help і Buy Sol Алексей Лявончык распавёў Белсату аб прамежкавых выніках пошукаў палітыка. Разам з журналістамі-расследавальнікамі ягоная каманда збірае і аналізуе матэрыялы ад патэнцыйных сведкаў, што могуць праліць святло на знікненне кабеты. За даставерную інфармацыю аб месцазнаходжанні ці лёсе Мельнікавай Лявончык абяцае ўзнагароду ў 10 000 евро. Нам присылаюць матэрыялы. Это ўжо плюс тым, што людзі цікавяцца гэтай тэмай. Іншае пытанне, што, канешне, в этом бізнесе заўсёды ёсць дастаткова шмат тых, хто будзе прысылаць проста для того, каб, як кажуць, зрубіць бабла. Вот. Самыя адкровенныя фейкі мы адсеиваем, астатнія, якія больш-менш выглядаюць падобна на аўтэнтычна, ідуць на тэхнічны аналіз, на аналіз асяроддзя, атачэння і гэтак далей. У нас ёсць некалькі цікавых матэрыялаў, якія нам прыслалі цягам апошняга месяца. Я думаю, што праз нейкі час, можа быць, у нас будуць нават навіны. Але пакуль у нас ідзе аналіз гэтых матэрыялаў. На жаль, не магу вам на дадзены момант сказаць больш, таму што пакуль мы не ўпэўнены, аўтэнтычныя ці не, то я не маю права казаць аб тым, што ёсць яна, ці не ёсць, знойдзена, ці не знойдзена, жывая, ці не жывая. Транспартавы калапс на беларуска-польскай мяжы. Антырэкорд за ўсю гісторыю пераходу. У пункце Берасце-Тэрэспаль утварылася гіганцкая чарга. На 18-ю гадзіну уезду ў Польшу тут чакалі больш за 3200 легкавікоў і 50 аўтобусаў. Беларускія памежнікі традыцыйна вінавацяць польскіх калег. Маўляў, за сотні яны прапусцілі толькі траціну машынаў ад звычайнага аб'ёму, што і справакавала затор. Ситуация застаецца напружанай і на іншых кірунках. На памежным пераходзе Каменны Лог уезду ў Літву чакаюць 150 легкавых аўтамабіляў. Амаль столькі ж стаіць у чарзе перад пунктам пропуску ў Беняконі. Напярэдадні стала вядома, што Латвія рыхтуецца абмежаваць міжнародныя аўтобусныя перавозы ў Беларусь і Расею. А 12 жніўня два буйныя перавознікі – беларускі Менск-Транс і літоўскі Еўралайнс абвясцілі пра скарачэнне колькасці рэйсаў у абодва бакі у звязку з захадамі літоўскай адміністрацыі транспартавай бяспекі. Каб крыху скампенсаваць страты, перавознік Еўралайнс пусціў па маршруце Менск-Вільня двухпавярховыя аўтобусы.
У Беларусі амаль завяршыўся асноўны этап сёлетняй уступнай кампаніі. Чыноўнікі Мінадукацыі хваляцца рэкорднымі лічбамі. Усе планы выкананыя, недабору, маўляў, няма. Аднак ёсць шэраг даволі значных нюансаў, якія ставяць пад пытанне і якасць адукацыі, і эфектыўнасць штучных спробаў перакрыць дэфіцыт кадраў у пэўных галінах. Уладзіслаў Корстак. У Беларусі больш 45 тысяч новых першакурснікаў. Сёлетняя уступная кампанія, аднак, сталася адною з самых напружаных за апошнія гады. Галоўны чыннік – рост прахадных балаў амаль па ўсіх кірунках навучання. Гэтак, напрыклад, на сусветную эканоміку, міжнароднае права у БДУ трапіць можна было толькі маючы амаль максімальныя 398 балаў. Некаторыя са спецыяльнасцяў адзначыліся і даволі высокаю канкурэнцыяй. Гэтак рэкорднаю сталася спецыяльнасць графічны і мультымедыйны дызайн у БДУ, амаль 15 чалавек на адно месца. У Віцебскім дзяржаўным універсітэце на міжнароднае права прэтэндавалі 11 з паловаю абітурыентаў. Далей размеркаваліся мастацкая адукацыя ў Беларускім дзяржаўным педагагічным універсітэце і педыятрыя ў Віцебскім медычным універсітэце. На бюджэтную форму навучання паступілі сёлета больш за 30 тысяч абітурыентаў. Важным нюансам тут, аднак, сталася шырокае выкарыстанне мэтавых месцаў. Іх занялі амаль 9 тысячаў чалавек. Гэтыя студэнты будуць вучыцца за кошт сродкаў прадпрыемстваў, на якіх пазней будуць абавязаныя адпрацаваць размеркаванне. Целевые направления – это так называемая, если можно выразиться таким словом, обязаловка. Их спускают на школу, и хочешь не хочешь, ты должен дать колхозу целевиков. Редкий целевик мотивирован. Да, и действительно есть такие дети, есть, которые берут, которые понимают, что ему проще поступить по целевому, но это скорее единичные случаи. Гэтак рэжым спрабуе змагацца з нястачаю кадраў у пэўных галінах. Па некаторых спецыяльнасцях да 80% залічаных на бюджэт складаюць менавіта мэтавікі. Найбольш у медыцыне, інжынернай справе, сельскай гаспадарцы. Аднак і гэта не зрабілася панацэяй. Аграрныя спецыяльнасці, сельскагаспадарчыя, вось, і там поўны правал. Бок там мэтавы набор, ён не даў абсалютна нічога. З 36 вышэйшых навучальных устаноў, вось, якія прымалі на мэтавую форму навучання, толькі 12 выканалі план. Адметна, што на платную форму навучання сёлета паступілі рэкордныя 15 тысяч абітурыентаў. У БДУ, напрыклад, гэта амаль 70% ад усіх залічаных асобаў. С большей охотой идут на платные места, на платное обучение. Почему? Это понятно, потому что не хотят так называемого рабства потом, отработки. Теперь срок отработки увеличился до 5 лет. А вось дзе няма нястачы, дык гэта ў рыхтаванні будучых сілавікоў. У Акадэміі МУС і Магілёўскім інстытуце МУС попыт абітурыентаў перавышаў колькасць наяўных месцаў у гэтых установах. Ниже голову. Так. Игорек, потише. Свистят. Ты будешь альбо палач, альбо жертва, ахвяра, да? Вось. І калі такі выбар стаіць, а ён менавіта такі перад грамадствам дагэтуль стаіць, таму што машына тэрора не спыняецца, то, канешне, людзі мяркуюць прагматычна, не лічаць, што лепей тады мы будзем ужо палачамі, чымся ахвярамі. Агулам, нават на спецыяльнасцях з самым высокім сёлета прахадным балам ёсць праблемы з рэалізацыяй якаснага навучання. Паводле старшыні адукацыйнай камісіі пры каардынацыйнай радзе Паўла Церашковіча, каток рэпрэсіяў у БДУ найбольш прайшоўся менавіта па спецыялістах у міжнародным праве. Бальшыню з іх звольнілі з палітычных матываў пасля 2020 года. Уладзіслаў Корсак, Белсад. Беларусь трапіла на кулінарны алімп. Тварожны сыр вяршковы гандлёвай маркі «Свежа» кампаніі «Савушкін прадукт» атрымаў найвышэйшую ўзнагароду на прэстыжным міжнародным конкурсе «Superior Taste World» у Бельгіі. Гэта 3 зоркі і крыштальная прэмія, якую прысуджаюць прадуктам, што 3 гады запар атрымлівалі максімальныя ацэнкі за смак і якасць.
Для беларускіх вытворцаў гэта асаблівае дасягненне. Вяршковы стаўся ўсяго другім прадуктам з Беларусі, які быў адзначаны крыштальнаю прэміяй. Раней яе атрымліваў бялковы ёгурт «Теос», які за 10 гадоў сабраў 7 найвышэйшых узнагародаў. Конкурс Superior Taste World – адна з самых прэстыжных сусветных сертыфікацыяў смаку, якую праводзяць ужо больш за 20 гадоў. Журы спаборніцтва складаюць больш за 250 сусветна вядомых шэф-кухараў і самелье, уладальнікаў зорак Мішлен і тытулаў «Кухар года». Усе прадукты ацэньваюцца ўслепую па некалькіх крытэрыях – смак, водар, тэкстура і агульнае ўраджанне.